Прывітанне, паважаныя слухачы Еўрарадыё. У студыі сёння працуе Марыя Вайтовіч. І ў мяне адразу для вас ёсць добрая навіна. Першы інстаграм-шоу па-беларуску вяртаецца. У героя другога сезона «Мова Челлендж» ёсць месяц, каб пачаць размаўляць на роднай мове. Першы сезон сабраў 31 удзельніка з розных гарадоў Беларусі і замежжа. У другім сезоне два галоўныя героі будуць паборнічаць у выкананні заданняў. Якім будзе «Мова Челлендж» у гэты раз, ды навошта ён патрэбны, распавядаюць нашыя госці, кіраўнік арт-сядзібы Алей Снег, прывітанне, ды каардынатарка праекта Бася Пучынская. Нагадаю, што сёння наш жывы эфір можна слухаць на афіцыйнай старонцы euradio.fm, таксама ў нашых сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, Кантакце, Аднакласнікі. Задавайце, калі ласка, свае пытанні, а мы пачынаем. Вось, паважаныя госці, я ведаю, што арт-сядзіба апошнім часам працуе ў самаізаляцыі. Як увогуле праходзіць гэты час? Ці складана, ці наадварот, вось новыя памкненні нейкія, больш часу і гэтак далей? Ну, я так скажу, што для мяне гэта апынулася не так складана, як я думала, насамрэч. Складана толькі не бачыць сваіх калегаў. Зразумела, што мы стэлефаноўваемся, але, можа быць, не так часта, як гэта можна рабіць. Мы больш пішам. Калі ты пішаш, ты не можаш дакладна перадаць свае эмоцыі і гэтак далей, таму вось у гэтым складана, напэўна, у камунікацыі трошку. А ў цэлым мы працуем па сутнасці так жа, як і раней, запускаем новыя нейкія праекты, працягваем нешта старое, але ўжо ў іншым фармаце, таму ўсё класна. Алеся, а вось як табе кіраваць такой камандай і гэтымі ўсімі праектамі? Цяжка? Ну, у нас ёсць чацік, і мы перыядычна робім планёркі, таму даволі-такі проста ўсё атрымліваецца. Але сапраўды, да, не хапае таго, што мы не бачым калег, мы не ўсё можам данесці, што хочацца і што трэба, але мы такія людзі, якія доўгі час трымаліся гэтай паўзы з каранавірусам, в плане, што не сыходзілі на каранцін, бо думалі, што гэта хутка сыдзе, што гэта ўсё не затрымаецца надоўга, і ўсё вырашалі на планёрцы афіцыйнай такім сур'ёзным дэмакратычным выбарам, ці трэба нам ісці, ці не трэба. І таму, калі ўжо пытанне пра кіраўніка, тут мы вырашалі галасаваннем, ці трэба нам ісці на каранцін. І калі мы з Басі такія людзі, якія любім працаваць у офісе, то ўсё адно большасць прагаласавала за тое, што варта ісці, і мы згодныя былі з гэтым, і перайшлі ў фармаце працы з дому. Ужо трэці, як я разумею, ўжо тут складана сказаць, трэці тыдзень, але ўсё адно вось мы прыехалі адмыслова на Еўрарадыё проста на эфір, бо мы знаходзімся побач, але так бы мы не прыехалі сёння. Яшчэ, кром гэтага, раз на тыдзень сюды прыязджае Улась Лепяшынскі, бо менавіта ён робіць праект «Бяспечны лайф» сумесна з Еўрарадыё, з Аліварыяй. І гэта ўсё, вот ён прыязджае адзін, які адбываецца за нас усіх, і робіць тут такі праект музычны, які адбываецца раз на тыдзень. Акром гэтага, у нас шмат чаго яшчэ плануецца, і сёння мы пра гэта пагаворым таксама, пра «Мова Челлендж» у тым ліку. Дзякую. Распавядзіце, калі ласка, а можа з'явіліся яшчэ нейкія праекты менавіта за гэтыя 3 тыдні ў перыяд самаізаляцыі? Так, ідэю хапае, але з тых, што ўжо дзейнічае, у нас мы запусцілі такі праект, які мы назвалі «Буду дома». І ён заключаецца ў тым, што ўвесь тыдзень мы прысвячаем нейкай адной тэме. Мінулы тыдзень у нас быў паэтычны, і калі зайсці ў інстаграм арт-сядзібы, нават можа праверыць па архівах, там ёсць хайлайты, паглядзець, што раз на дзень, кожны дзень быў прысвечаны нейкаму беларускаму паэту або паэтцы, і яны чыталі вершы, камунікавалі з аўдыторыяй у сваіх інстаграмах, мы гэта ўсё піарылі, то бок кожны дзень быў такі паэтычны. І гэта ўсё доўжылася тыдзень. Гэты тыдзень у нас экалагічны, і пра гэта можа Бася распавесці, і што у нас зараз ідзе экалагічны тыдзень. Так, зараз у нас тыдзень экалогіі са Святланай Гатальскай. Яна кожны дзень дае, па сутнасці, такія простыя парады, які можа рабіць кожны з нас, каб хоць нешта зрабіць у гэты час. То бок там такія парады кшталту «выключай ваду, калі чысціш зубы».
Зразумела, што гэта не складана зрабіць і што, магчыма, хтосьці гэта ўжо робіць. І вось ты, малайчына, ты зрабіў крок. Наступны твой крок, там, калі ў чыстцы зубоў, значыць, узяць і набыць сабе зубную шчотку, там, шматразовую, драўляную, экалагічную. Іншыя парады там таксама такія ж, па сутнасці, простыя, якія мы можам выконваць прямо зараз, калі мы сядзім дома. Таксама Марыя Сума напісала цэлы пост пра тое, што мы можам зрабіць. Гэта і прыбраць рэчы, там, якія вам не патрэбныя, можна альбо здаць у калі ласка, альбо здаць на перапрацоўку, альбо з іх штосьці пашыць якраз зараз, пакуль ты сядзіш дома. Можна там праверыць все свае прадукты, паглядзець, ці яны не сапсаваліся, што з імі можна зрабіць і гэтак далей. І наступны тыдзень, я думаю, што можам таксама праанансаваць, што ён будзе псіхалагічны. Псіхалагіня будзе даваць парады тым людзям, якія зараз уткнуліся з нейкімі незразумелымі эмоцыямі, якія не ведаюць, што рабіць у гэты час, што рабіць, калі ты застаўся дома адзін, альбо наадварот, калі ты не можаш застацца дома. Таксама мы запусцілі, Бася, распавядзе пра гэта размоўны клуб. Цікавы даволі праект, можа, Бася? Так, і ён нават трошку звязаны з мова-чэлленджам, пра які мы сёння будзем размаўляць. Размоўны клуб — гэта такія сустрэчы ў Zoom, у онлайн-прасторы. Гэта такая бяспечная прастора для тых, хто хоча паспрабаваць размаўляць па-беларуску. Там не важна, які твой узровень валодання. Можа быць, ты з нараджэння размаўляеш, а можа быць, сёння ўпершыню. Галоўнае, што ты хочаш проста паразмаўляць з нейкімі людзьмі. І якраз мадыруе гэты клуб дзяўчына, якая ўдзельнічала ў першым сезоне мова-чэлленджа. Яна з Гомеля, яе завуць Ангеліна. Яна прыйшла на мова-чэллендж, можна нават так сказаць, выпадкова. Яна ўдзельніца алімпіяд у школе, і яна думала проста падцягнуць сваю беларускую мову. Але так атрымалася, што яна перайшла на беларускую мову цалкам, і з 1 верасня прыйшла ў школу цалкам беларускамоўная і зладзіла ўжо нават шэраг імпрэзаў у Гомелі, прысвечаных беларускай мове. Цікава. Але да мова-чэлленджа мы яшчэ вернемся. У мяне проста яшчэ адно пытанне наконт вось у гэтай усёй сітуацыі з каранавірусам. Вакол арт-сядзібы заўсёды вельмі шмат такіх розных творчых людзей. Я ўвесь час бачу, як да вас прыходзяць. Так? Ці шкада, я вось разумею, што, напрыклад, музыкам зараз вельмі цяжка. Мастакам, якія вялі нейкія там заняткі, так, нейкія школкі, так былі. Ну, таксама можна там рабіць нейкія онлайн-заняткі, але гэта не так яшчэ папулярна ў нас, як мне здаецца, як у іншых краінах. Як вы рэагуеце на гэтую сітуацыю? Ці звяртаюцца да вас такія людзі? І ці як мы можам дапамагчы? Ну, насамрэч, звяртаюцца творчыя людзі, і вось я думаю, што все тыя, хто звяртаюцца, з іх мы і неяк зробім гэтыя тэматычныя тыдні ў нашым інстаграме. Вось у нас ідуць перамовы з Сяржаком Доўшевым. Мы абяцаліся стэлефанавацца пра тое, што таксама яго можна неяк далучыць да нейкіх тэматычных тыдняў. То бок, канешне, нашыя сябры, творцы, яны побач ёсць, і бывае такое, што нехта робіць свой праект, тэлефануе нам, пытае, як вы робіце бяспечны лайв, параіць нам нешта. І такім чынам праца і супраца далей ідзе. Проста, я б нават не сказаў, што ў меншых маштабах, у такіх же проста праз тэлефон, праз інтэрнэт, праз іншыя сервісы нейкія. Як вы бачыце сваю працу, калі, не дай Бог, напэўна, так, каранавірус будзе яшчэ год, 2, 3? Ну, не хочется. Ну, штосьці мне падказвае, што такога не можа быць, таму што там, дзе ён пачынаўся, там ужо амаль што ўсё окей, таму хочацца верыць, што так не будзе. Так, у нас ёсць, так, некаторыя, конечно, планы, якія мы хацелі рабіць вясной, яны парушыліся, але, можа быць, нават да лепшага, бо вось гэтыя ідэі, пра якія мы сёння казалі, пра размоўны клуб, пра тыдні гэтыя, пра бяспечны лайв, канцэрты, гэтага ўсяго магло не быць без каранавіруса, і таму мы змаглі адаптавацца да складанай, але сітуацыі, каб таксама здзівіць людзей, і каб, ну, груба кажучы, зараз працуем у кожнага з вас дома. Можна ўключыць інстаграм і паглядзець, што вось экалагіня вяшчае прямо у вас дома. Канцэрт бываецца прямо у вас дома. Гэта ўсё мы робім не ў офісе і сустракаемся з вамі ў клубе, а ўсё у вас дома. Ну так, гэта як нават дадатковая матывацыя, калі штосьці даўно хацеў зрабіць, запусціць, напрыклад, онлайн-курс па маляванні, то вось самы час гэта рабіць, калі не зараз.
І нешта ў гэтым дакладна ёсць. Цяпер пра мова чэлендж, так? Што гэта ўвогуле такое? Распавядзіце для тых, хто яшчэ, можа, не ведае, што гэта за праект. Мова челлендж гэта такі праект, я ў 3 словах распавяду, Бася працягне пра ёсць месяц, і за гэты месяц удзельніцы атрымліваюць заданні, якія яны мусяць выканаць, і гэтыя заданні зроблены такім чынам, каб яны у іх жыццё ўсё болей і болей дадаць беларускай мовы. Мы гэты праект прыдумалі год таму, насамрэч нават не год таму, а гадоў 5 таму, і нават пачалі здымаць з Алексеем Сапрыкіным цэлае шоу, але з прыходам у свет наш Інстаграм мы падумалі, што гэта можна рабіць без мантажа, прасцей і нават шырока. Таму мы ў мінулым годзе запусцілі першы сезон такі, і падумалі, што варта, каб там было 2 героі, які будуць проста пераходзіць на беларускую мову, за імі все будуць сачыць, это будзе вельмі класна, это будзе шоу, не такі фармат чэлленджа, які мы все прывыклі, што хтосьці камусьці нешта перадае, і гэта ўсім уже надакучыла, а фармат проста шоу. Слова чэллендж можа тут не ўспрымаць. Так. Гэта як за шклом, так? Гэта як Дом 2, ну, умоўна. Гэта як проста класічнае шоу, дзе людзі растуць, выконваюць заданні, развіваюцца, мы іх нейкімі сюрпрызамі нечаканымі здзіўляем, але нам у мінулым годзе прыйшло 105 заявак, і мы вельмі здзівіліся, бо са 105 заявак 2 адабраць гэта было нереальна, і мы доўгі час раіліся з іншымі калегамі, думалі самі, спрачаліся, сварыліся пра тое, як выйсці з гэтай сітуацыі, таму мы падумалі, што са 105 можна адабраць шмат каго, і каб яны выконалі заданні ў сваім інстаграме, і гэта зрабіць шырока, як першы сезон, а другі ўжо сезон зрабіць класічны, дзе будзе 2 героі. І атрымалася крута, мы адабралі 31 героя, які выконвалі заданні, але я цікавы факты хачу распавесці. Мы у тым годзе, калі заявкі прымалі і вырашылі вывучыць, хто падае заявкі, каб перайсці на беларускую мову, каб яе больш ужываць, і гэта ў нас большага было, самы малады кандыдат было 13 гадоў. І калі мы чуем, такое правда, ёсць праблема пра тое, што беларуская мова слабая ў школах для школьнікаў, але нам сапраўды сярэдні ўзрост большасці людзей, я б сказал, узрост большасці людзей гэта 17 гадоў, то бок гэта яшчэ школьнікі, гэта яшчэ, або першы курс універсітэта. Самы дарослы чалавек у нас быў 51 год. І цікава, што там людзі былі унікальныя тым, што напрацавалі на тэлебачанні, у Чырвоным крыжы, у цырк дю Солей, у распрацоўцы гульняў, то бок у Убере, я памятаю, працавалі людзі, то бок з розныя слаі і розныя аўдыторыі. Гэта нас вельмі здзівіла, і мы адмыслова вырашылі паказаць гэта на карцінцы, што паглядзіце, колькі людзей хочуць перайсці на беларускую мову. Мы калі ездзілі з праектам беларускамоўны ў Гародню, там класная фраза прагучала ад гераіні, што беларускае грамадства больш гатовае да беларускай мовы, чым мы думаем. І гэта ўсё паказвае шоу «Мова челлендж». Людзі падавалі заявкі не толькі з Беларусі, з іншых краінаў мы таксама бралі, і для іх рабілі адмысловыя заданні даволі цікавыя. Я трошки тут прыпыню, дарэчы, так, ёсць такі стэрэатып у грамадскасці склаўся, што нібыта беларуская мова гэта мова творчай інтэлігенцыі, розныя там пісьменнікі, мастакі і гэтак далей. Што заўважылі вы? Акрамя цырка, акрамя мастакоў, акрамя, Убера, вось ты сказаў, так? Хто яшчэ быў, якія прафесіі і... Былі людзі з кіеўскага тэлебачання, ўся бачу тут, былі людзі з ІПАМа, з Беладзяржстраха, з Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, з соцдзіцячай вёскі, з розных дзіцячых бальніцаў, з тэатру. То бок творчыя таксама, канешне, людзі ёсць, але нельга сказаць, што беларускамоўныя людзі, якія размаўляюць па-беларуску, выключана творчыя. Працей стэрэатып сабе, як і раней, не апраўдае, так? Канешне, не. Наконт розных краінаў, напрыклад, з якіх краінаў людзі таксама падавалі свае заяўкі, удзельнічалі, і навошта, вось вы зразумелі, навошта ім гэта патрэбна? Вось чалавек жыве недзе там у Нідерландах ці Германіі ці яшчэ, навошта яму ведаць беларускую мову? У яго ўжо там іншае жыццё, так, як часам кажуць.
Ну, гэта звычайна былі людзі беларусы, зразумела, якія паехалі туды ці вучыцца, ці працаваць. І мне здаецца, якраз за мяжой ты пачынаеш бачыць, што людзі навокал размаўляюць на сваіх мовах. Людзі цікавяцца сваёй культурай. І, напэўна, большасць з іх менавіта з-за гэтага і вырашыла таксама размаўляць па-беларуску. Таму што там была дзяўчына беларуская, якая вучыцца ў Польшчы. Калі яна пачала ўдзельнічаць у мова-чэлленджы, пачала спрабаваць размаўляць па-беларуску, то мы пачалі бачыць у ейных сторіс з'яўляліся ўкраінцы, якія размаўляюць па-ўкраінску і кажуць: класна, што ты размаўляеш па-беларуску. Там з'яўляліся нейкія, я не ведаю увогуле, хто яны па нацыянальнасці, так? Але яна і іх вучыла ў адказ беларускай мове, і то бок яна пачала, напэўна, больш цаніць беларускую мову, гледзячы на тое, як успрымаюць іншыя свае мовы. Дарэчы, я памятаю, што яшчэ да акупацыі мы неяк ездзілі вялікай кампаніяй у Крым, і сядзелі там месяц у Коктебелі, і ўвесь час спявалі беларускія нашыя песні. Мне было пасля вельмі прыемна, калі я прыехала ў Кіеў да сяброўкі і пабачыла, што у яе на працоўным стале стаіць вось проста тэшка такая, так, і ў ёй забіты войскі, там ляпісы, там розныя, і сапраўды цікава. Вось навошта беларуская мова, напрыклад, супрацоўнікам украінскага тэлебачання? Ну, это тое, што Бася казала, это людзі, якія збольшага беларусаў, беларускія проста пераехалі жыць у той жа Кіеў, працуюць на кіеўскім тэлебачанні. То бок гэта ўсё ж такі беларусы. Гэта беларусы. Проста я канкрэтызаваў, што гэта людзі з кіеўскага тэлебачання былі, там дзяўчынка удзельнічала. А былі хоць некалькі чалавек, якія былі не беларусы, ім проста было цікава паўдзельнічаць у такім чэлленджы? Я не памятаю, калі шчыра. Зноў жа, паколькі у нас было вельмі шмат удзельнікаў, мы не ўсё пра ўсіх даведаліся, з некаторымі мы сустракаліся асабіста, з некаторымі не змаглі, зразумела, таму, можа быць, мы чагосьці не ведаем. Што паказаў увогуле першы сезон мова-чэлленджу? Ну, тут складана сказаць. Паказаў, па-першае, што шмат людзей хочуць размаўляць па-беларуску. Паказаў насамрэч, што многія ўжо і добра карыстаюцца ёй. В плане, што, як наш уладзь кажа, она дзесьці ўжо закладзена там знутры і лёгка хоп і на яе перайсці. А ў гэтым сезоне, калі мы зараз абіраем, то мы стараемся абіраць тых, хто размаўляе з памылкамі, слаба размаўляе ці зусім не размаўляе. Бо ў мінулым годзе мы адчулі такую рэч, што людзі проста хацелі, многія ці некаторыя, падцягнуць сваю мову, і яны ўжо ёй лёгка маглі карыстацца, па сутнасці, лёгка маглі перайсці. Але ёсць і прыклады тых, хто стаў беларускамоўным, дзякуючы мова-чэлендж. Вось тая дзяўчына, пра якую Бася кажа, Ангеліна Себік, якая з Гомеля, якая шмат што робіць, ужо хутка будзе, як я разумею, год з лета. І гэта вельмі круто. Это такі вірус сапраўднай беларушчыны, які распаўсюджваецца дзякуючы такім шоу. Вось для мяне таксама добры вірус. Мова-чэлендж — гэта якраз паказчык таго, як мова беларуская можа распаўсюджвацца. Там таксама была сям'я, сын і маці удзельнічалі, і сын зараз дапамагае арцядзібе. Ён у яго ёсць свой канал, які называецца тутэйшы шляхціч, і ён спрабуе развіваць беларускі ютуб. У іх там ёсць цэлая кааліцыя беларускіх ютубераў. І таксама, калі б не мова-чэлендж, і мы б пра гэта не ведалі, і ён бы, можа быць, далей не пайшоў. То бок гэта сапраўды так цікава назіраць, як па кроках гэта ідзе далей. Ну, файна. А якія былі заданні, напрыклад, у мінулы раз? Што трэба было выконваць? Мінулым разам сітуацыя была зусім іншая, гэта было яшчэ лета, ўсё было так класна, і там было шмат заданняў менавіта пра выхад на вуліцу. То бок паступова па нарастальнай людзі пачыналі ўжываць больш беларускую мову. Зразумела, што камусьці можа быць складана адразу пачаць там з тымі, з кім яны даўно па-руску размаўляюць, таму мы прымушалі іх размаўляць на вуліцах, у крамах, замаўляць піцу па-беларуску, ісці там па вуліцы і шукаць, дзе ты знойдзеш беларускія словы, беларускія шыльды. А ў гэтым годзе у нас будзе больш, у нас усе заданні не будуць прымушаць выходзіць на вуліцу. То бок гэта тыя заданні, якія ты можаш рабіць менавіта з дому.
Мгм. Я расскажу, як это, каб людзі больш разумелі, як это ўсё ўяўляецца, як все это атрымліваецца, што наступае панядзелак, умоўна раніца, і ніхто яшчэ не ведае заданняў, і просто прыходзіць заданне ім на Telegram пра тое, што сёння ці ў межах 3 дзён вы павінны замовіць піцу па-беларуску па тэлефоне і распавесці, як было, якія ўражанні у вас былі. І гэта вельмі класна назіраць, калі яны ў сваіх сторісах пішуць, тыпу, вот я зараз буду тэлефанаваць, я там открываю слоўнік, я рыхтуюся, і я тэлефаную ўжо, паглядзіце. Некаторыя реально званкі гэта тэлефанавалі, здымалі. Мы не хацелі паказаць, што, глядзіце, там не разумеюць. Мы хацелі ім даць крок, каб яны зрабілі яго і змаглі размаўляць па-беларуску. І гэта неверагодна назіраць за тое, як яны ходзяць у краму і распавядаюць, як ім адрэагавалі, і была рэакцыя на беларускую мову, як яны ходзяць у кнігарню, выбіраюць кнігу, магчыма, самую першую ў сваім жыцці беларускую, якая на беларускай мове. Таму гэта класна назіраць, просто заходзіш у Instagram і кайфуеш пра тое, як адначасова столькі людзей рвуцца і хочуць перайсці на беларускую мову. Цікава, было шмат такіх выпадкаў, ну, напрыклад, як знакаміты выпадак з Рамаісам, калі ён папрасіў гарбаткі, і яго не зразумелі, нібыта. Не, здаецца, такога... Ну, можа быць, там і былі такія выпадкі, але людзі былі гатовыя да іх, то бок гэта не пра тое, каб даказваць штосьці да апошняга стаяць. Гэта пра тое, каб навучыцца камунікаваць і каб табе было зручна. Таму што, напрыклад, вось зараз, калі глядзець на тых, хто падаў заяўкі на другі мова чэлендж, шмат людзей піша, што, напрыклад, яны калісьці спрабавалі, але ім страшна, альбо хтосьці дрэнна адрэагаваў, і вось яны больш не могуць. То бок гэта таксама і пра нейкую матывацыю, і пра нейкую сілу, і пра тое, каб паказаць, што ты не адзін, і што ты гэта можаш зрабіць, і гэта не страшна насамрэч. І мне здаецца, што больш у тых людзей было пазітыву, што ой, а мне хтосьці нават адказаў, ой, а мяне зразумелі. Аказваецца, все окей. Сябры, вось прыём заявак, наколькі я разумею, ён уже спынены. Давайце пра менавіта вось другі сезон паразмаўляем, так, што ім чакаць, колькі ўдзельнікаў будзе, як прымалі заяўкі, адкуль зноў жа, так, як змянілася вось катэгорыя, там, не ведаю, аўдыторыя людзей, якія зараз будуць удзельнічаць. Ну, дарэчы, мы заўважылі, што таксама школьнікаў хапала ў гэты раз. Для мяне гэта, калі шчыра, заўсёды вельмі дзіўна, таму што я не разумею, адкуль, вось як яны могуць даведацца, што можна размаўляць па-беларуску і трэба размаўляць па-беларуску. Для мяне гэта загадка. Так, але гэта вельмі крута. Так, таму гэта школьнікаў там суперкласна. хапала, і просто за гэта назіраеш і кайфуеш, разумееш, што праз 2-3 гады это будуць сапраўдныя беларусізатары гэтай краіны. Вось. Зараз мне здаецца, што больш заявак з Беларусі. Гэта таксама не абавязкова Менск, там ёсць Барысаў, ёсць Гомель, ёсць Ушачы, то бок, ну, нават не заўсёды абласныя гарады. Мы яшчэ знаходзімся ў працэсе адбору менавіта канчатковых 2 ці 3 герояў, якіх мы будзем трансляваць у нас у сторыс, але таксама мы хочам, каб кожны мог далучыцца да шоу, то бок я думаю, што, можа быць, мы нават публічна будзем абвяшчаць заданні ці ўсё адно дасылаць іх кожнаму з тых, хто падаў заяўку на шоу, каб яны ўсё адно маглі іх выконваць, і, можа быць, яны насамрэч стануць круцей, чым тыя, каго мы будзем трансляваць у арт-сядзібе. Так, все правильно. І вось уже хутка мы іх агучым, гэта імёны, хто стаў героямі, і ў гэты раз, у адрозненне ад мінулага раза, мы будзем працаваць ужо канкрэтна над шоу, над такім класічным варыянце, над персонамі. Каб хацелася, каб у пачатку і ў канцы гэта былі розныя абсалютна людзі. І каб за імі менавіта цікава было сачыць, так, за развіццём іх. Хаця гэта, дарэчы, класны, вот мы учора з Басі абмяркоўвалі, гэта класны вопыт у прасоўванні чалавека. Гэта не музыка, гэта не паэт, але гэта таксама чалавек, якога можна прасунуць. Вот, і мы, як арт-менеджер, гэта пастараемся зрабіць, каб за ім было цікава. Стаў публічнай персонай. Так, каб зрабіць з іх зорак. Супер. Колькі ўвогуле было заявак гэтым разам? Ну, гэты раз, Басі, можна сказаць, не больш за 50, здаецца, Так, не больш за 50, а можа быць каля 40. Ну, гэта насамрэч чакана для мяне, што менш, чым тады, але, ну, па якасці мы заўсёды адбіраем, а не па колькасці. Чаму чакана?
Чаму чакана? Таму што, ну, па-перша, першы раз гэта заўсёды не так, як другі раз, так? Па-другое, час такі час, што, ну, па-першае, з аднаго боку ўсё ўжо перанасычана, то бок кожны дзень па 3 канцэрты, кожны дзень па 10 вебінараў, і людзі не ведаюць, за што хапацца. У людзей ёсць яшчэ свае справы і яшчэ нейкае шоу. То бок зараз, напэўна, мы больш працавалі менавіта не на выхад са сваёй аўдыторыі, а на кагосьці, ну, менавіта хто ўжо наш, так? Хто ўжо ведае арцідзібу хоць нейкім чынам. Таму вось так. Мне цікава, вы будзеце рабіць зорак з удзельнікаў, так? Што іх чакае напрыканцы? Напрыканцы іх чакае ўжо лёгкае ўжыванне беларускай мовы. Напрыканцы іх чакае тое, што яны, ну, трапяць, ну, такую нашу тусоўку, дзе яны... Вельмі. Ну, я думаю, што яны злёгка могуць пазнаёміцца з любым музыкам, з якім яны захочуць. Я думаю, што гэта будзе другі левел. Я думаю, што яны не проста стануць як бы беларускамоўнымі, яны яшчэ і змогуць шмат што зрабіць самі. Вось як быў прыклад з Ангінай Себе, калі гэта быў штуршок ёй нешта рабіць, то я думаю, што іншыя людзі неяк зарадзяцца і будуць нешта рабіць. Так, яны не спыняцца на сабе, а будуць працягваць далей штосьці. Да, ну, але гэта сверхзадача. Галоўна, конечно, задача, каб яны пачалі проста лёгка для сябе ўжываць беларускую мову і вось так. А якая такая галоўная задача ў гэтых праектах? Ну, другі раз вы гэта праводзіце, так? Якая сверхзадача ў вас менавіта? Ну, каб яшчэ больш людзей. Наша сверхзадача — гэта беларусізацыя. Яна не гвалтоўная, яна не жорсткая, яна такая мяккая, але мы проста хочам пашырыць беларускую мову, пашырыць прастору, каб людзі маглі бяспечна размаўляць па-беларуску, спакойна, без праблемаў у любым месцы, і каб на іх глядзелі. Вы бачыце, ёсць прыклад з маскамі, калі першы раз маску чалавек апрануў, такі: «Оу, это ён маску апрануў, на яго паказваць пальцам», а калі 10 чалавек ужо масцы, ну, клас. 20, 100 — это ўжо нармальна. І беларуская мова як мусіць стаць таксама такой нармальнай. Ну так, гэта шоу таксама не толькі пра герояў, хаця ў першую чаргу пра іх, але і пра тых, хто будзе назіраць за гэтым усім. І таксама, можа быць, падтрымліваць у сваю чаргу, можа быць, пра штосьці думаць у сваю чаргу. Калі чакаць, дзе глядзець? Такія яшчэ пытанні. Глядзець на арцідзібе, на інстаграме нашым. І чакаць самы бліжэйшы час. Мы сёння ўжо вызначымся з героямі, іх агучым, і на наступным тыдні, я думаю, пачнем. Так, у пачатку наступнага тыдня. Добра, вялікі дзякуй. Сёння для вас працавала Марыя Вайтовіч. Мы ў студыі Еўрарадыё. Нашыя госці былі кіраўнік арцідзібы, гэта Алей Снег, і таксама каардынатарка праекта «Мова Чэлендж» і шмат другіх праектаў, гэта Бася Пучынская. Пачуемся.